вечер, дзяўчынкі і хлопчыкі. Прывітанне, сябры. Топа, дапамажы мне, калі ласка. А што трэба рабіць? Ой, шмат чаго. Справа ў тым, што сёння я не мог рашыць складаную задачу. Цэлы вечар над ёй прасядзеў. Не. Наконт матэматыкі да мяне не звяртайся. Я і сам з ёй спраўляюся не заўсёды. А што ж тады ты робіш? У мяне ёсць сакрэт. Я тэлефаную сваёй сяброўцы Карыне. Яна ўсе задачкі як арэшкі шчоўкае. Хітранькі ты, Топа. Я не хітранькі. Я проста умею сяброў выбіраць. Дык што, я пабег за тэлефонам? Не, дзякуй. Карыне прывітанне ад мяне перадавай. Я абавязкова ёй наступным разам патэлефаную, калі зноў складаная задачка трапіцца. Бо сённяшня я ўсё ж такі рашыў. Дык у чым тады справы? Хатняе заданне зроблена. Давай, гуляй! А справа ў тым, што ўсе астатнія запланаваныя справы засталіся нязробленымі. Ну што за праблема? Зробіш тое, што запланаваў на сёння. Заўтра. А на заўтра ў мяне іншыя справы ўжо запланаваны. Ой, буслічак, ну з табой так складана. Ну скажы, чым табе дапамагчы? Ну, па-першае, мне трэба навучыцца пячы бліны. А навошта гэта менавіта сёння трэба рабіць? Бо я на наступным тыдні паабяцаў сяброў на занятках блінамі пачаставаць уласнага прыгатавання. І мне сёння абавязкова трэба патрэніравацца. Я ўжо і рэцэпт знайшоў, і ўсе прадукты падрыхтаваў. Дапаможаш мне? Ну, я магу, вядома, паспрабаваць, але не думаю, што табе спадабаецца вынік. Чаму? Бо кухар з мяне не вельмі праверана на практыцы. І што ж тады рабіць? Буслік, не сумуй. Гэтую тваю праблему мы ў момант вырашым. Дзядуля напячэ табе бліноў. Дзядуля? Ну так, ён вельмі добра гэта робіць. І простыя аладушкі ўмее, і бліны з начынкай. Ой, але я ж тады сам гэтаму не навучуся. Наступным разам навучышся. Затое на адну справу менш застанецца. Хутчэй гуляць пачнём. Гучыць лагічна. Тады ты падлогу ў маім пакойчыку памый, а я пыл вытру. І ўсё, будзем гуляць. Ой, падлогу мыць. Не. Зусім не моя любимая справа. Тады ты пылом займешся, а я падлогай. І пыл выціраць мне не хочацца. О, придумаў. Прыбраць у тваім пакойчыку можна таксама папрасіць дзядулю. А ён не адмовіцца? Ну, з чаго яму адмаўляцца? Ён жа на ўсё здольны, і ўсе справы ў яго ў руках, як ён сам кажа, гараць. Ой, тады ў яго і бліны згараць. Не згараць, не хвалюйся. Гэта ж у пераносным сэнсе. Значыць, што ў яго ўсё атрымліваецца хутка і паспяхова. Ну, добра. Зараз дзядуля прыйдзе, і я яго папрашу мне дапамагчы. І ў якім разе? Проста так папросіш і пойдзеш усё сам рабіць. Чаму? Каб папрасіць дапамогі, павінна быць сур'ёзная прычына, так што тут трэба схітрыць. Але я хітрыць не ўмею. Затое я ў гэтай справе майстар. Так што, як прыйдзе дзядуля, сядзі ціхенька і вучыся. Добрый вечер, деточки мои любые кветочки. Прывітанне! Добрый вечер, дзядулечка. Ой. Ой, Топа, а что с тобой? Ой. Ты захворел, ці что? Не захварэў. О, яшчэ як захварэў. І Буслік таксама хворы. Ой-ой. А ёечки, что с вами здарылася? Ой, дзядулечка, страшэнная хвароба. Ну. Бліна недахопія ў нас. Калі вы зараз жа нам бліноў не прыгатуеце, дзядулечка, мы будзем
покутывать. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так что ратуйте нас, коли ласка. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Блін, а недахопліє, кажеться. А яшчэ у бусліка выявілася алергія на пыл. О, во як. І яму абавязкова трэба, каб у пакойчыку была чысціня. Ага. Каб хтосьці тэрмінова пыл выцер і падлогу памыў. Сапраўды парадак у пакойчыку мне неабходны. Топа, так а чаму ж ты сам сябру не дапамагаеш? О, так я ж кажу, бліна недахопія ў нас. Ой, жываты вельмі баляць. Ой-ой-ой, ну які тут пыл і мыццё падлогі. Ой! Ой-ой-ой-ой. Здаецца, я ўсё зразумеў. Вы хочаце, каб я вам напёк бліноў і парадак у бусліка навёў? Ну, атрымліваецца так. Вы ж на гэта здольны. Ой, безумоўна. Пачакайце, літаральна за некалькі хвіліначак я ўпраўлюся. Ну, вось бачыш, буслік, дзядуля нам паверыў. І блінцы ў нас будуць, і парадак у тваім пакойчыку. Як добра ўсё атрымалася. І нічога не добра, а вельмі сорамна. Ай! Дзядулечка! Да вы чараўнік! А? Так хутка ўсё зрабілі? Ну? І ўжо блінцоў нам прынеслі? Ага. Ой, якія ж у вас цудоўныя здольнасці! Давайце іх сюды! О, вось вам і ой. Сапраўды, здольнасці ў мяне ёсць. Я магу вельмі лёгка адрозніць сапраўдную хваробу ад ляноты і хітрыкаў. Ну вось, дзядуля нас рассакрэціў. Які сорам. Эх, дзядулечка, дзядулечка, а я так на вас разлічваў. Просто буслік за матэматыкай засядзеўся і не паспеў запланаваныя справы зрабіць. Дык трэба было так і сказаць. Я б з задавальненнем вам дапамог. А паколькі вы схітрылі, разбірайце прылады для ўборкі і адпраўляйцеся ў пакой бусліка працаваць. А мультфільм мы глядзець будзем? А мультфільм дзеткам, якія зрабілі свае справы, я абавязкова уключу. А ў вас жа на прагляд часу няма? Глядзім. Ну што, буслік, у пакоі мы прыбралі, а гэта як высветлілася, не так і складана. Яшчэ і кавалачак мульціка паглядзець паспелі. Ну што, справіліся? О, малайцы. А я вас пашкадаваў. Блінцоў напёк. Ой, дзядулечка, навучце мяне бліны пячы. Абавязкова. А вам, сябры, час чысціць зубкі, мыць тварыкі ды класціся спаць. Доброй ночи, деточки, мои любые кветочки. Вочки закрываются, сны казки починаются. Долгий день, теплый день, отплывая за облаки. Синий тень, сонный тень, отползая в далекий. Сбегли зайки все в лесу, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки. Гули все, казки все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи,
спять машины ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом з нами засынай. Баю-бай, баю-бай, разом з нами засынай.